Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, єдність Духа Святого, нехай буде з усіма вами. І з Духом Твоїм. Сьогодні в четверту Великодну неділю Костюл відзначає неділю Доброго Пастора. Особливим чином протягом годового тижня молимося об нових покликах для святарства, для монашського життя, так само для місійного. Святую святую душу, я вірую за всіх наших парафіянів, за всіх тих, які хворіють, за всіх тих, які зосталися вдома. Так само пам'ятаємо молитві наших медиків. Как мы могли годно скласти эту наисвятейшую аферу, перепросим Бога за все наши грехи. Споведаемся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что согрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Пану Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишеням Богу. А на землі спокою, людям добре волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвали Твоей. Ане Боже, даруя весны, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне Одинородный, Иисус Христе, Ане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який вяриш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який вяриш на себе грехи свету, прийми моління наше, який святиш праворучайця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим хвали Бога Отця. Аминь. Молимся. Всемогутный вечный Боже, приведи нас до уделу у радости небесной, как мы, як покорная паства, дошли до Твоего владарства, куда ранее пришел наш переможный пастор, який с Тобою живе и поводарит в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги Деяний апостолов. У день Пятидесятницы устал Петр разом с 11 и промовил мощным голосом до них: «Нехай кожний дом Израиля твердо ведає, що гэтага Єзуса, якого ви укрижавали, Бог зробив
зрабіў і панам, і месіяй. Калі ж пачулі гэта, змягчэла сэрца іхняе, і яны сказалі Пятру і астатнім апосталам: «Што нам рабіць, браты?» Сказаў ім Пётр: «Пакайцеся, і няхай кожны з вас ахрысціцца ў імя Езуса Хрыста дзеля адпушчэння грахоў вашых, і атрымаеце дар Духа Святога. Бо вам належыць абяцанне і дзецям вашым, і ўсім тым, хто далёка, каго толькі пакліча Пан Бог наш». І многімі іншымі словамі ён сведчыў і навучаў, кажучы: «Ратуйцеся ад гэтага падступнага пакалення. Тыя ж, хто прыняў слова ягонае, ахрысціліся, і далучылася ў гэты дзень да іх каля 3000 душ». Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. Пан пастир мой, ні в чим не буду міць нестачі. Пан пастир мой, Ні в чим не буду міць нестачі. пан пастир мой, ні в чим не буду міць нестачі. Ён дазваляє спочиваць мне на зеленых пашах, да водах спокойных вядзе мяне. Ён душу мою поживляє. Пан пастир мой, ні в чим не буду міць нестачі. Накіровуй мене на стежки справедливості, дзеля ім'я свайго. Калі нават пойду долиною смертной тенью, не буду бояться слаботы со мною. Твой жаслый, твой посох мене сутешають. Пан пастир мой, ні в чим не буду міць нестачі. Ти став для мене накриваєш на очах моїх ворогів, намашаєш голову мою олеєм, келих мой переповнений. Пан пастир мой, ні в чим не буду міць нестачі. За правди добриня і милосердність Твоя будуть со мною во всі дні життя моєго, і поселюся я в домі Пана на довгі дні. Пан пастир мой, ні в чим не буду міць нестачі. Читання першого послання святого апостола Петра. Умилованные, коли чините добро и терпите, то маете ласку Бога, бо вы для того покликаны, бо и Христос терпел за вас, покидаючи вам приклад, каб ви шли следом за ним. Ён не учинив ніякого граху, і не було подману в уснах ягоних. Ён, коли йому злословили, не злословил в отказ. Коли терпел, не погрожав, але доверял себе тому, кто судит справедливо. И он сам у своем теле узнес грехи наши на древо, как мы, позбывшися грехов, жили деля справедливости. Ранами Его вы оздоровлены, бо вы были як овечки, что заблукали, а
цяпер вы вярнуліся да пастара і ахоўніка душ вашых. Гэта Слово Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я добрый пастырь, каже Пан, и ведаю овечек моих, а мои ведают мяне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія по Яну. У той час Єсус сказав: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто ўваходзіць не праз браму на авечы двор, але залазіць інакш, той злодзей і злачынец. А хто ўваходзіць праз браму, той пастыр авечак. Брамнік яму адчыняе, і авечкі слухаюцца голасу ягонага, кліча сваіх авечак па імені і выводзіць іх. А калі ўсіх выведзе, ідзе перад імі, і авечкі ідуць за ім, бо ведаюць ягоны голас. За чужым не ідуць, але ўцякаюць ад яго, бо не ведаюць голасу чужых. Такую прыповедь сказаў ім Езус, але яны не зразумелі, што ён казаў ім. Езус зноў сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, я брама для авечак. Усе, колькі іх прыходзіць перада мною, гэта злодзеі і злачынцы, і авечкі не паслухалі іх. Я брама. Калі хто увойдзе праз мяне, будзе збаўлены, і увойдзе, і выйдзе, і знойдзе пажу. Злодзей прыходзіць для таго, каб красці, забіваць і нішчыць. Я прыйшоў, каб вы мелі жыццё і мелі ўсё ў дастатку». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевич, «Вось я, пане, пашлі мяне, пастырскае пасланне на нядзелю добрага пастора». Глыбока паважаныя святары і кансакраваныя асобы, браты і сёстры. Сёння ў чацвёртую велікодную нядзелю каталіцкі касцёл распачынае тыдзень малітваў пакліканняў да святарства і кансакраванага жыцця. Святары, законнікі і законніцы прыходзяць не з космосу, але з нашага асяроддзя, з нашых сем'яў. Христос, калі паглядзеў на людзей, то сказаў, што яны як авечкі без пастара, і заклікаў маліцца, бо жніво вялікае, а працаўнікоў мала. Мінула 3 дзесяцігоддзя ад распачацця працэсу адраджэння касцёла на Беларусі пасля 3 пакаленняў ганення. За гэты час нямала зроблена ў справе фармацыі новых святароў і кансакраваных асобаў. 30 гадоў таму, у 1990 годзе, у Гродні, была заснавана вышэйшая духоўная семінарыя, якая за гэты час падрыхтавала 212 маладых святароў. З іх 202 для Беларусі, 9 для Украіны і 1 для Казахстана. У 2001 годзе ў Пінску аднавіла сваю дзейнасць вышэйшая духоўная семінарія імя святого Тамаша Аквінскага, з якой выйшлі 45 новых святароў. 52 дыяцэзіянныя святары прайшлі фармацыю ў розных краінах за мяжой з мэтай пазнання пастырскага досведу паўсюднага касцёла. Таксама з прычыны адсутнасці сваіх фармацыйных цэнтраў у Беларусі манаскія супольнасці карыстаюцца замежнымі. У цэлым за мінулыя 30 гадоў было падрыхтавана каля 400 святароў,
Агульная колькасць святароў, якія цяпер служаць у Беларусі, 481. З іх 75 замежныя. Калі параўнаем з тым, што 30 гадоў таму было ўсяго каля 60 святароў, то відавочна, што іх колькасць значна павялічылася. Аднак, напрыклад, на 1,5 мільёна католікаў гэта вельмі мала, бо на аднаго святара прыпадае больш за 3000 вернікаў. У той жа час, напрыклад, у Польшы, дзе душпастарства арганізавана на вельмі высокім узроўні, гэты паказчык складае 1200. Таму, каб нам дасягнуць такога самага ўзроўню, неабходна мець у 2,5 разы больш святароў. Гэта азначае 1250. Патрэбы растуць, а колькасць святароў павялічваецца слаба. Больш за тое, у апошнія гады назіраецца спад пакліканняў, што ставіць пад пытанне будучыню касцёлу нашай айчыны. Христос кліча столькі, колькі патрэбна, але, на жаль, не ўсе чуюць яго голас і не спяшаюцца адказаць на яго. Дапамагчы у паляпшэнні складанай сітуацыі можа малітва, пакліканнях, адпаведнае выхаванне маладых людзей і пачуццё адказнасці саміх пакліканых. Калі Бог кліча, то неабходна разам з прарокам Ісаі адказаць: «Вось я, Пане, пашлі мяне». Без добра падрыхтаваных святароў і адпаведнай іх колькасці немагчыма арганізаваць агульнае і спецыялізаванае душпастарства. Прымаўка кажа, што святое месца пустым не бывае. Калі не будзе святароў, то іх месца займуць розныя гуру, псеўдапастары і сродкі масавай інфармацыі, якія і так ужо вельмі моцна ўплываюць на выхаванне людзей, асабліва маладых. Падчас адной з перадач найбуйнейшай у свеце каталіцкай тэлерадыёкампаніі, заснаванай легендарнай амерыканскай законніцай маці Анджэлікай, была прадстаўлена наступная пародыя на Псалм 23. «Тэлевізор мой пастор, я ні ў чым не буду мець нястачы. Ён супакайвае мяне на канапе, адхіляе ад Бога, нішчыць душу, накіроўвае на шлях грэху, не перашкаджае рабіць зло. Яго пульт дыстанцыйнага кіравання супакойвае мяне, прапагандуе грэшнае жыццё, намашчае галаву алеем свецкага гуманізму і спажывальніцтва. Мая складнасць перамагае мяне, духоўная лянота будзе супроваджаць мяне ва ўсе дні майго жыцця. Буду жыць вечна ў доме майго няшчасця, гледзячы тэлевізор». Які жахлівы жыццёвы шлях прадстаўляе гэтая пародыя. Разом з тым, Святое Пісанне прапануе іншы шлях, паказаны ў словах таго самага псальму у яго сапраўднай гучанні. «Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Ён дазваляе мне спачываць на зялёных пашах. Да водаў спакойных вядзе мяне, ён душу маю пажыўляе, накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці дзеля імя сваё. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною, тваё жазло і твой посах мяне суцяшаюць. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў, намашчаеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Сапраўды, дабрыня і міласэрнасць твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго. І пасялюся я ў доме Пана на доўгія дні». Мы бачым, што гэтыя словы паказваюць зусім іншую перспектыву, а менавіта прыгожы шлях, які вядзе да жыцця, міру і сапраўднага шчасця. Езус у Евангеліі прадстаўляе сябе добрым пастарам, які прыйшоў, каб мы мелі жыццё ў дастатку. Гэтыя словы маюць выключнае значэнне ў велікодны перыяд. Мы ўспамінаем смерць і ўваскрасенне Езуса Хрыста. Ён памёр, каб уваскрэснуць і паказаць, што чалавек створаны не для смерці, але для жыцця. А каб мець жыццё ў дастатку, мы павінны памерці для граху з мэтай адрадзіцца да новага жыцця ў Божай ласцы. Сучасны бездухоўны свет для вырашэння існуючых праблем прапануе метады, якія не толькі не вырашаюць іх, але пагоршваюць сітуацыю. У выніку лекі становяцца горшымі за хваробу. Езус вучыць, што шлях да шчасця ляжыць не
у ажыццяўленні нашых пажаданняў, а ўследаванні за ім. Менавіта таму ён кажа і Абрама: калі хто увойдзе, праз мяне будзе спаўлены, і ўвойдзе, і выйдзе, і знойдзе пажу. У сувязі з гэтым у год юбілею стагоддзя нараджэння святого Яна Павла II мы павінны яшчэ з большай пашанай адносіцца да яго слоў: адчыніце дзверы Хрысту. Гэта магчыма толькі праз служэнне святароў, якія дзейнічаюць не ад свайго імя, а ад імя Езуса і ягонай моцы. У Палестыне ў часы Езуса авечкі начавалі ў спецыяльным загоне. Звычайна ён будаваўся ў форме кова з каменных сценаў з брамай, у якой ноччу спаў пастар. Таму ніводная авечка не магла выйсці з загону самавольна. Езус, як добры пастар, з'яўляецца брамай для сваіх вернікаў, і кожны, хто пройдзе праз яе, будзе бяспечны і ў свой час знойдзе духоўны пасілак. Касцёл патрабуе пастараў, каб сцераглі статак сваіх вернікаў ад сучасных ваўкоў у авечай шкуры, якімі з'яўляюцца розныя антыдухоўныя ідэалогіі і амаральныя жыццёвыя практыкі, і кармілі яго здаровай духоўнай ежай. Святы Ян Павел II вучыць, што святарства з'яўляецца адной са шматлікіх формаў рэалізацыі закліку Хрыста ісці за ім. Гэта Божы план, дзякуючы якому мы рэалізуем сябе самі. Ён ажыццяўляецца толькі тады, калі мы яго распазнаём і прымаем як наш план і праграму жыцця. Мы цешымся таму, што дзякуючы свабодзе веравызнання маем больш магчымасцяў для развіцця духоўнага жыцця. Ключавая роля ў гэтым працэсе належыць святарам і кансакраваным асобам. Аднак прыведзеная вышэй статыстыка паказвае вялікі іх недахоп. Перад абліччам гэтай небяспечнай для будучыні касцёла на Беларусі сітуацыі мы не можам застацца абыякамі. Маўляў, ніяк не будзе. Не будзе, калі не будзем пастаянна прасіць Езуса і калі не будзем дапамагаць тым, каго ён выбраў, каб новыя святары і кансакраваныя асобы прыйшлі на вялікае жніво нашага касцёла. Гэта наша агульнае заданне святароў, кансакраваных асобаў вернікаў. Для яго плённай рэалізацыі усім нам неабходна сваім жыццём сведчыць дар Божага паклікання да розных станаў, маліцца пакліканняў да Божай службы і ўдасканальваць душпастарства ў гэтай галіне, клапаціцца аб выхаванні дзяцей у сем'ях, у духу распазнання Божай волі і паслухмянасці. Молячыся аб пакліканнях, таксама неабходна маліцца, каб маладыя людзі не баяліся адказаць так на заклік Бога. Сучасны матэрыяльны свет з яго абяцаннямі імгненнага зямнога шчасця не спрыяе духу паклікання. Таму вельмі часта першай рэакцыяй на пакліканне з'яўляецца абовязак. Яна паралізуе маладых людзей і гэтым самым засмучае Езуса, аслабляе касцёл і нараджае незадавальненне ў душы. На самой справе пакліканне не павінна быць прычынай баязі, бо вядзе да радасці працягваць місію Хрыста. Мы верым у Езуса Хрыста і моц боскіх звышнатуральных дароў, якімі ён адорвае пакліканых да Божай службы. Таму наша вера павінна праяўляцца ў гарачай малітве, пакліканні і іх падбадзёрванні, каб заклік святого Яна Павла II «Не бойцеся, дапамог ім ісці гэтым шляхам». У сённяшнім пасланні на 57-й сусветны дзень малітвы аб пакліканнях папа Францішак кажа, што Бог ведае, што жыццёвае рашэнне прысвяціць сябе яго службе патрабуе мужнасці. Менавіта таму ён запэўнівае нас: «Не бойцеся, я з вамі». Вера ў яго прысутнасць, якая выходзіць нам насустрач і суправаджае нас, нават калі мора нашага жыцця ўзбурана, вызваляе нас ад стомленасці, якая блакуе наше пакліканне і не дае нам адчуць яго прыгажосць. Кожны малады чалавек мае нейкую мару. Вельмі часта яму хочацца быць падобным да славутых людзей, сваіх куміраў, артыстаў, спартоўцаў, палітыкаў, навукоўцаў, эканамістаў і гэтых далей. Але ці можа быць нехта больш славуты за Хрыста? Не.
Такого не было и не будет. Христос обвяшчаў Євангелія, дапамагаў патрабуючым, лечыў хваробы цела і душы. Святары пакліканы працягваць гэтую місію, якая заўсёды актуальная. Показала гэта і пандэмія каранавірусу, калі неабходна дапамагаць людзям духоўна і ўчынкамі міласэрнасці. Больш за 100 святароў, якія служылі людзям, у тым ліку і інфіцыяваным, памерлі толькі ў Італіі. Заклікаю да малітвы ў іх інтэнцыі. Яны аддалі сваё жыццё, каб іншыя жылі. Мы ж павінны прасіць Бога аб шматлікіх і святарскіх пакліканнях да святарства і кансекраванага жыцця. Толькі тады ў нас будзе дастаткова тых, хто моцаю Божую абвяшчае вечную праўду Євангелія у заражаным вірусам граху свеце. Праз цэлебрацыю сакраментаў вядзе да жывой крыніцы збаўцы Божай ласкі і ў любові служыць патрабуючым, у тым ліку тым, хто знаходзіцца пад пагрозаю розных эпідэмій. Давяраючы ўсіх вас, і асабліва тых, каго Езус кліча да святарскага і манаскага служэння, Марыі, Каралевы апостолаў і Маці святароў, ад усяго сэрца благаслаўляю у імя Отца і Сына і Духа Святого. Арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевич, митрополит Минско-Могилевский. Минска, 28 красовика 2020 года был вспомин святого Людвига Марии Гринева. Вызнаем нашу веру. Веру в единого Бога, Отца всемогутного, Створителя неба и земли, усего башенного и небашенного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, за Отца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, нароженного, а не створенного, одиносутного Отцу, прозде Богу все осталось, и Он для нас людей, и для нашего избавления зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понском Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и якого владарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який с Отца и Сына походит, якому разом с Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовляв раз пророком. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения мира и життя вечного в будущем свете. Аминь. У гэты дзень поўны хвалы і радасці для ўсяго касцёла у пакорнай і даверлівай малітве ўзнясём да ўваскрослага Пана нашай просьбы. Молимся за святый костел, как все его верники жили, как належит Божьим детям. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за все христианские супольности, как объединала их одна вера и любовь до воскресного Пана. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за людей, которые выражают любовь свету, как они скировали свои намагания на усталевание трвалого спокоя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодых людей, яких Христос кличе пасти за их, как они доверились своему Пану и Збавцу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за хворых и самотных
собраных каля алтара Пана, как подчас этих великодных дён мы здолели зауважить у нашем житті присутність воскреслого Пана. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Всемогутний, вічний Боже, вислухай наші молитви, які ми узносимо до Тебе за все человечество, откупленное кровью Твоего Сына. Как мы все могли радоваться от хвале воскресения, раз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу веру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме веру слуг Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему Христу Святому. Пане наш Боже, учини, как мы завсёды дякували Тобі, складаючи гэтую пасхальную ахвяру, нехай неспынное дзеянне ласки откупления стане для нас крыницей вечной радости. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим Богу серця. узносим их до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва. Слушна і збаведна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны як наша Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму откупленное человечество во всем свете радуется в воскресению Христа, а хоры ангелов разом с усими святыми спевают с Тобой гимн хвалы, неоспынно воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, восставлен на вышине, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Восставлен на вышине. Сапраўды, Боже, Ты святы, и справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо праз Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенную мощью Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неоспынно збираешь народ свой, как от усходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому у єдності з усім костюм. У перший день тижня,
воскрес и спасал на апостолов Духа Святого. Праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцою Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сияны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказал здійснять гэтую таємницю. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узял хлеб и подяку Тебе складаючи, благословил, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага ўсё, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері узяв келих і подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таємниця віри. Обращая смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христе хвале. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сина, а так само, як от цудовне воскресення в небо вшесть, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего Костела и прими яко як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивленным. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом яко святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими, найперш з найсвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и ее братниками, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и усіми святыми, про заступництво яких мы сподзяемся на Твою неоставную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацовать у веры и любови костел Твой, які пілігримує на землі со слугой Твоїм папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбы в этой сям'ї, якая по Твоей волі стоїть перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсеяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братів і сестер, и усіх, хто у ласці Твоей одышоў з гэтага свету, милостиво прыміў валадарство Твое. Дзе мы спадзяемся быць, каб разом з імі заўсёды радавацца Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усілякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся. Тому осмеливаемся казать: Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя,
милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пришья Збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое царство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твою. И будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь его одаришь на веки вечные. Супокой Пане, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи света. Благословленные, покликанные на вечерю огонь. Я не правда, как Ты вошел на меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
безгрешную пашу Твоих овечек, яких Ты откупил коштовною кровью Твоего Сына, які живе и володарец на веки вечные. Аминь. Великий дякую за кожну ахвяру і допомогу на користь костюлу і кляштера. Дякуємо за ахвірування, призначені на акцію COVID-19 з підтримки для медиків. Нехай заучені нам добро узнагородить вас, Пан Єсус, святий наш Отець Францишек. Як уже казав, традиційна четвертая неделя Великодная, это означається у костелі як неделя доброго пастора. Особливо захочуємо до молитви за покликаних, так само об нових покликаннях до святарського, монашського, місійного життя. Як завжди в нашому костелі, в вівторок вечором святая мша, загальні інтенції, після святої мши, набоженства до святого Отця Піва. У четвер з 16 години до вечірньої святої мши адарація Найсвятейшого Сакраменту. Протягом всього місяця мая в нашому костелі будуть відбуватися майнове набоженство у 17:30, заохочуємо так само, як молитися в літанії до Найсвятейшої Марії Панни дома. Нагадуємо ще раз і заохочуємо користатися катехезою у нашій парафії, яку нам зробили сестри. Є можливість користатися катехезою для перших 8 класів онлайн. Є так само спасилка на нашем сайте Билувай. Захочуємо, как батьки, коли ласка, пробігнути эту справу. Інформація відносно катехизації дорослих можна знайти у відповідних групах у Вайбері. Звертайтеся, коли ласка, до сестри Ігнації, на дошці об'яву, так само на сайті є адрес електронної пошти. Так само дякую тим, хто з нами зараз в якийсь спосіб так само єднається онлайн можливістю. Дякуємо за таку можливість, подарок Єрені. Захочемо всіх вас так само, як своїм знайомим, своїм близьким, які не можуть, підказали на нашій сторонці, на YouTube-каналі, можна нас знайти, коли написати в пошуку парафія Святого Казиміра, костел Святого Отця Піва, Молодечка. І що тут я сюди об'явив, це вже було. На цей час прийміть Боже благословення. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Схиліться голови на благословення. Бог, який праз з мертвих повстання Своего одинародного Сына спасвал вам дары откупления и усыновления, нехай благословить вас и наполнить духовной радостью. Аминь. Откупитель Єсус Христос, який назавжди одарив вас справдною свободою, нехай дасть вам уділ у вічній спадщині. Аминь. Раз хрост ви з мертвих повстали з Христом у віри, нехай праведне життя вас поєднає з Ним у небесне очиня. Аминь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина і Духа Святого, нехай сидя на вас і застанеться назавсюди. Аминь. Ідіть у супокої Христа. Дякую Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, віра Нас у